Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Іосіфа Гашкевіча. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Прадстаўце, калі ласка, нашага гістарычнага госця. Сённяшні наш гістарычны госць – гэта чалавек, які спрычыніўся да адкрыцця Японіі ва ўсходняй Еўропе. Ён быў першым расійскім консулам у Эда, сучаснае Токіё. Ён стварыў першы расійска-японскі слоўнік, і ён упершыню прапаведаваў хрысціянства на землях Японіі, куды, у прынцыпе, іншаземцаў увогуле не пускалі. Таму чалавек даволі унікальны і чалавек малавядомы, але варты таго, каб пра яго ведалі. Раскажыце пра яго духоўную, культурную і сацыяльную дзейнасць. Ён атрымаў духоўную адукацыю. Ён быў чалавекам, які ведаў шэраг моваў, і ён быў усходазнаўцам. Ён меў здольнасць да вывучэння ўсходніх моваў. То бок ён вывучыў японскую, кітайскую, карэйскую мовы, і пэўны час ён быў місіянерам у Кітаі. Ён наведаў Пекін, ён наведаў Карэю, і ён быў чалавекам, які прапаведаваў Хрыста у тых асяродках, культура якіх была стагоддзямі не была знаёмая з хрысціянствам. Можам сказаць, што духоўная яго дзейнасць была вельмі і вельмі адкрытая, моцная і шчырая. А гэта сярэдзіна 19 стагоддзя. Гэта толькі адкрывалася Азія для Еўропы і Еўропа для Азіі. А што датычыць яго сацыяльнай дзейнасці, ён быў чалавекам, які у першую чаргу імкнуўся дапамагаць людзям. Ён меў медыцынскія здольнасці. Ён дапамагаў лекавымі раслінамі, ён дапамагаў сваёй, скажам так, медыцынскай адукацыі тым людзям, якія патрабавалі гэтай дапамогі, якія ніколі не мелі адносінаў з такой стандартнай медыцынай. Грамадская дзейнасць яго палягала ў тым, што ён імкнуўся, каб было ўзаемаразуменне паміж народамі. Вырашаць усе пытанні не шляхам нейкага ціску ці прымусу, а шляхам дыялогу. Чаго дасягнуў белавалосы консул Расіі ў Японіі? Ён апынуўся ў Японіі ў 1852 годзе. У 1853 годзе пачалася Крымская вайна. Паколькі ён быў як прадстаўнік расійскай імперыі, ён знаходзіўся ў цяжкім становішчы ўвогуле, ў прынцыпе. Расійская імперія ўвязалася ў вайну, якую яна вяла несправядлівай і якую яна ў рэшце-рэшты прайграла. І ён апынуўся ў сітуацыі, калі прадстаўляе дзяржаву, якая вядзе такую вайну. Але разам з тым ён не імкнуўся нейкім чынам там апраўдаць гэту вайну, ці там яе сказаць, што гэта ўсё выдатна. Ён імкнуўся наладзіць адносіны з японскім урадам і з японскім грамадствам. У першую чаргу ён заняўся пытаннямі сапраўды адносінаў з канкрэтнымі прадстаўнікамі японскага ўраду, якія, дзякуючы ягонаму характару і характару ягонай дзейнасці, запрасілі яго наведаць шэраг астравоў, куды не запрашалі іншаземцаў. Па-другое, ён быў чалавекам, які апынуўся на пэўны час у брытанскім палоне, таму што пераплываючы з Японіі на участку Кітая, яго захапілі брытыйцы. І ён жыў у Лондоне, быў у палоне. І ў гэты час ён таксама займаўся навукай. Ён яшчэ больш вывучыў Японію і пачаў ствараць расійска-японскі слоўнік. І завяршыў гэту працу, калі зноў ён вярнуўся ў Японію. А Японія гэта быў сягунат, гэта было закрытае грамадства, цалкам закрытае грамадства. Амерыканцы, напрыклад, з дапамогай фактычна такой ваеннага ціску прымусілі так ці інакш Японію адкрываць свае парты для караблёў. А ў гэты час там працаваў консул Іосіф Гашкевіч, які мог свабодна вандраваць па краіне. Гэта нечага варта. Якую яшчэ навуковую спадчыну пакінуў пасля сябе Іосіф Антонавіч? Ён быў чалавекам, які прычыніўся фактычна ў галіне філалогіі. Ён у першую чаргу займаўся дасканалым вывучэннем моваў, і ён займаўся краіназнаўствам. Усходняе краіназнаўства, шэраг нават падручнікаў, ён быў аўтарства менавіта Іосіфа Гашкевіча. І, дарэчы, ён паказваў таксама, што расійская імперія, і не толькі Расія,
Ён вельмі любіў сваю родную астравеччыну, вельмі любіў Беларусь і такім чынам імкнуўся, нават сёння мы можам сказаць, што ў Азіі ведаюць Беларусь дзякуючы гэтаму подзвігу навуковаму менавіта вось Іосіфа Гашкевіча. Цікавыя павучальныя факты з біяграфіі вядомага беларуса. То ён вельмі сур'ёзна займаўся навуковымі даследаваннямі, вельмі сур'ёзна займаўся дыпламатыяй, але ён быў сціплы. Вось гэта сціпласць чалавека, які меў высокія рангі. І тыя людзі, якія з ім сустракаліся, яны заўсёды падкрэслівалі гэта, што ён чалавек высокай еўрапейскай культуры і вельмі высокай талерантнасці. Ён у першую чаргу імкнуўся не столькі данесці сваю думку, колькі пачуць іншага чалавека. Гэта дапамагала яму місіянерскай дзейнасці. І што важна не столькі сказаць чалавеку, колькі пачуць, а для Азіі гэта ключавы момант. Яшчэ адзін такі важны урок, мне здаецца, гэта тое, што ён заўсёды імкнуўся паставіць сябе на месца іншага чалавека. Нават калі гэты чалавек зусім іншай культуры. Вось у гэтым ягоны моцны бок, ягоная веліч. Як імя Гашкевіча увекавечана на геаграфічнай карце свету. Ёсць некалькі ягоных помнікаў, бюстаў. Перш чаргу трэба сказаць, што ў Беларусі ёсць вось у Астраўцы. Ёсць некалькі назваў вуліцаў. Таксама шанаваны там на тым месцы, дзе ён праводзіў сваё служэнне, вось у Японіі. І ў Расіі таксама ён фактычна злучае Беларусь, Расію і Японію. Для мяне асабіста вельмі важны момант – гэта асэнсаванне ягонай спадчыны ў нашай краіне. Была выдадзена такая кніжка, у якой біёграф Іосіфа Гашкевіча, ён паказвае на аснове дакументаў, наколькі гэтая асоба была блізкая да беларускіх сялянаў у апошні перыяд ягонага жыцця. Іосіф Гашкевіч з сям'і святара. Вучыўся ў царкоўна-прыходскай школе, мінскай духоўнай семінарыі, затым была Пецярбургская духоўная акадэмія. У час вучобы авалодаў грэчаскай, нямецкай, французскай, англійскай, лацінскай, яўрэйскай. Пазней вывучыў усходнія мовы. Ён быў адным з першых рускіх натуралістаў, які сабраў вялікую калекцыю флоры і фауны Кітая, Японіі, Індакітая, Філіпін і Карэі. Яго японска-рускі слоўнік, які змяшчаў 10 000 лексічных адзінак, быў адзначаны прэстыжнай дзімідаўскай прэміяй Імператарскай акадэміі навук з уручэннем залатога медаля. Такога слоўніка не мела тады ніводная краіна Еўропы. Іосіф Антонавіч працяглы час жыў і паспяхова працаваў у Японіі. Там пахаваў жонку Елізавету, аднак увесь час памятаў пра сваю малую радзіму. Гашкевіч быў чалавекам міру, які пашыраў межы сваёй хрысціянскай культуры, таму што змог зразумець і палюбіць непадобных на сябе.